Першы беларускі гулец у NBA? Шановне гаспадарства, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. NBA зараз знаходзіцца на летніх вакацыях, але гэта не значыць, што ўнутры і вакол лігі не адбываецца нічога цікавага. Менавіта таму я спяшаюся прадставіць вам рубрыку «Автоп месяца» – афіцыйны топ навін і падзей Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі за ліпень 2024 года. Які, дарэчы, гэтым разам амаль напалову будзе павязаны з Беларуссю. Ну што, пагналі! Міжсезонны рынак абменаў адкрыты. Большасць каманд, але не ўсе, паводзяць сябе на ім даволі актыўна. Таму ліга ў наступным сезоне прадстане перад намі іншай. Месцамі заўважна іншай. Так, канчаткова прыйшоў канец дынастыі Golden State. Істотна здаўшы свае гульнявыя пазіцыі Клэй Томпсон, у выніку складанага шасцібаковага абмену зрабіўся гульцом Dallas Mavericks. Warriors жа узамен атрымалі форварда Кайла Андерсона з Мінесоты і, што больш цікава, абаронцу Бадзі Хілда. І гэта значыць, што за клуб з Сан-Францыска цяпер адначасова будуць выступаць два гульцы, якія з'яўляліся лідарамі лігі па колькасці рэалізаваных трохачковых кідкоў за апошнія 5 сезонаў. Як бачым, нягледзячы на распад легендарнага дуэту Splash Brothers, Стыў Кер працягвае гнуць сваю лінію пад назвай «Тры ачкі заўжды больш за два». Ну а Клэй Томпсон атрымае суцішальны прыз у выглядзе вывядзення ў Golden State з гульнявога абароту свайго 11-га нумару. Апроч гэтага разваліліся зорныя, на паперы, Лос-Анджелес Кліперс. Пол Джордж адправіўся ў Філадельфію ў жаданні змагацца за тытул, а тусклага Расела Уэстбрука абсалютна не зацікаўленыя ў ім босы Кліперс транзітам праз Юту злілі ў Денвер. Толькі мне незразумела, чым Уэст Брік здолее дапамагчы Йокічу і кампаніі, якія толькі што згубілі даволі нядрэннага шутара Кентавіуса Колдвелл Поупа, які перайшоў у Арланда. А яшчэ Крыс Пол перасяліўся ў Сан-Антонія. Рабіць тое, што ён умее бадай лепш за ўсё. Выконваць свае ментарскія функцыі, гэтым разам пры найлепшым навічку папярэдняга сезону Віктары Вембаньяме. Дарэчы, не хвалюйцеся. Адзін з самых яскравых гульцоў прошлага плэй-офф Джейлен Брансон застаецца ў Нью-Йорку. Але як Нікс збіраюцца адпрацоўваць тую 113-мільённую зніжку, якую так шчодра выпісаў ім Брансон, я нават не магу сабе ўявіць. Літаральна праз некалькі дзён пасля чэмпіёнскага параду ў Бостоне мажарытарны ўладальнік клуба Вік Гроусбек заявіў пра свой намер прадаць Селтікс. Як адзначаецца ў афіцыйных паведамленнях на старонцы клубу, такое рашэнне прынятае з-за маёмасных і сямейных падстаў. Не ведаю, як сямейныя, а маёмасныя праблемы такая угода 100% дапаможа вырашыць. Бо куплены ў 2002 годзе за $360 мільёнаў клуб пастане на 2023 год па звестках Forbes каштаваў не менш за 4 мільярды. А я нагадаю, што пасля гэтага яны яшчэ і чэмпіянат выйгралі. Памятаеце, у адным з папярэдніх выпускаў пару месяцаў таму я распавядаў вам пра тое, што былая гульчыня зборнай Беларусі па баскетболе Ліндсі Хардынг
зрабілася найлепшай трэнеркай рэгулярнага чэмпіянату G-лігі. І, дарэчы, першай жанчынай, якая атрымала такую ўзнагароду. Дык вось, Линдси пайшла на падвышэнне і перабіраецца ў NBA. У наступным сезоне яна будзе працаваць у якасці асістэнткі новага галоўнага трэнера Лос-Анджелес Лейкерс Джей Редека. Кампанію ёй складуць, апроч іншых, Нейт Макмілан, былы галоўны трэнер Сіэтла, Портленда, Індыяны і Атланты, і Скотт Брукс, былы галоўны трэнер Аклахомы і Вашынгтону, а таксама найлепшы трэнер лігі 2010 года. І гэта, на мой погляд, слушнае рашэнне босаў Лейкерс, бо трэба ж трэнерскаму штабу мець нейкі досвед. Калі асноўнае дасягненне новага галоўнага трэнера – гэта каментатарская пасада на ESPN і сумесны падкаст з Леброном. Першы беларускі гулец у NBA? А чаму б і не? Цяжкі форвард Яўген Масальскі перажыў складаную траўму, праз якую прапусціў цэлы год, але узнавіўся і працягнуў ісці да сваёй мары, за што быў узнагароджаны. На пачатку прошлага сезону падпісаў кантракт з клубам G-лігі Остін Спёрс, фарм-клубам Сан-Антонія. Правёў за яго 21 матч, у якіх у сярэднім набіраў 4 і 6 ачкі, пры даволі нядрэннай рэалізацыі ў 63% і 3,9 падборы за гульню. А цяпер Яўген запаліў у летняй лізе. У гэтым турніры Масальскі правёў 5 матчаў і заняў другое месца сярод усіх яго ўдзельнікаў па зробленых падборах, цэлых 11 за матч у сярэднім. А таксама 4-е месца па падборах у атацы, 4,2 за гульню. Выступ Яўгена не застаўся незаўважаным і СМІ. Ён быў адзначаны афіцыйным акаунтам NBA ў Instagram, а яшчэ афіцыйная тэлевізійная кампанія G-лігі назвала яго найлепшым раней невядомым гульцом летняй лігі, дадаўшы, што статыстыка Масальскага падчас сёлетняга турніру была параўнальная са статыстыкай выступу ў летняй лізе самога Дэніса Родмана. Ад сябе хачу пажадаць Яўгену поспехаў і далейшага развіцця. Я буду шчыра чакаць ягонага выхаду на паркет NBA, бо такі чалавек не толькі здольны гэтага дасягнуць, але і на гэта заслугоўвае. За дапамогу ў выхадзе гэтага выпуску і праекту агулам я хачу асобна падзякаваць двум першым людзям, якія падтрымалі маю дзейнасць праз Buy Me a Coffee. Nevermore Buy і пані Сандра. Шчыры дзякуй. Тое, што вы зрабілі, не толькі дапамагло мне, але і натхніла на далейшае стварэнне. Хай шчасціць! І на гэтым всё. З вами быў Яўген і рубрика «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуску, подписывайтеся на соцсеткі праекту пра баскетбол па-беларуску і хай будзе баскетбол!